мне падаецца, што вось гэтыя размовы пра фемінізм, які ў Амерыкі ўсе ідуць, яны троху так пустыя. Неофемінізм, што гэта роўнасць двух бакоў. Муж галоўны ў сям'е. У Беларусі як бы ні разу не традыцыйныя сем'і. Трэба змагацца за садкі. I'm feminist, watch me cook. І вось яны ўжо 2 гады як пажаніліся, хутчэй за ўсё нас ідзе ў дэкрэтны водпуск, значыць мы яе браць не будзем. 8 нараджала, мужу служыла, а засталася без нічога. У Савецкім Саюзе жанчына гэта была працоўная адзінка. Прыходзіў з працы, сядаў на канапу і глядзеў тэлевізор. Павінна выбіраць ці кар'ера, ці дзеці. Маладая, зялёная, яшчэ 5 гадоў, ты там пасядзі, поражай. А что вы захворели? До свидания, вас плохо слышно. Трэба абмяняцца досведам амерыканскім і беларускім феміністкам. Вітанкі, сябры. Мяне завуць Воля, і гэта YouTube-канал Ласкатух. Мінулы раз у нас на канале Ласкатухі былі госці, але сёння ізноў наш арыгінальны традыцыйны састаў. Гэта Яна, Ганна, Люда, вітанкі мае ласкатухі. Тэма сённяшняга выпуску феміністкі супраць традыцыйных жонак. Я не ведаю, як у Беларусі, але падаецца, Беларусі зараз таксама ў гэтым трэндзе, калі жанчыны змагаюцца за свае правы. У Беларусі шмат чаго яшчэ патрыархальнага, кансерватыўнага. Але больш я зараз хацела пачаць з Амерыкі, таму што гэты тренд вельмі папулярны ў Амерыцы. І калі мы пра феміністак больш-менш даўно ўжо чулі, даўно ведаем, і мне бы хацелася, каб кожная з вас сказала, як яна можа разумее фемінізм, то зараз я літаральна, хаця гэты тренд існуе ўжо можа гадоў 10, але я літаральна недавно даведалася з яго з Insta Reels відэа пра такі тренд, які называецца Thread Wives. Гэта дзяўчыны, пераважна амерыканкі, якія змагаюцца за вяртанне каштоўнасці, вось якія былі там у Амерыцы ў 1950-тыя, калі жонка, яна заставалася дома, яна глядзела дзяцей, яна не працавала, яна займалася хатай, яна займалася сабою. Вось гэтыя ўсе з фрызурамі, намаляванымі чырвонымі вуснамі, прыгожых сукенках хадзілі такія вось жонкі, і абавязкова яна слухаецца і падпарадкоўваецца мужу. Муж галоўны ў сям'е. Вось. І гэты тренд вельмі папулярны. Яны змагаюцца з феміністкамі. Можа, вы бачылі такія відэа спачатку адна дзяўчына вось з такіх Thread Wives запісала відэа, што I am not a feminist, I can cook. І кажа, што я не феміністка, я ўмею гатаваць. І ёй в адказ там дзяўчыны пачалі запісваць I'm feminist, watch me cook. А я феміністка, глядзі, як я гатую. І там паказваюць, як яны лётаюць на самалётах, робяць нейкія складаныя хірургічныя аперацыі, на матацыклах катаюцца, ўсё што заўгодна. Паказваюць, што дзяўчыны могуць усё, і не толькі вызначэнне гатаваць. Але маё любімае відэа, сям'я запісала, што у адказ на гэтыя словы дзяўчыны я не феміністка, я ўмею гатаваць, і дзяўчына паказвае, я феміністка, і я ўмею гатаваць, і яе муж кажа, а я таксама ўмею гатаваць, і бацька, і маці, і мы ўмеем гатаваць, таму што гэта common skill, useful skill, то бок карысная навык умець гатаваць. Вось, дык вяртаючыся ізноў да гэтага супрацьстаяння, традыцыйныя жонкі, феміністкі, давайте разбярэмся, што ж гэта такое, таму што для мяне феміністкі, мне вельмі падабаецца сучаснае разуменне. Гэта феміністкі, гэта тыя жанчыны, якія змагаюцца за роўныя правы не толькі для жанчын, але і для мужчын, за роўныя правы для ўсіх. А традыцыйныя жонкі, калі мы не возьмем гэты менавіта амерыканскі тренд, а проста, то, напэўна, гэта жанчыны, якія выбралі заставацца ў сям'і, працаваць і глядзець дзяцей. Ці сапраўды яны выбралі, таксама пытанне. Але пытанне да вас, мае ласкатухі, у якой сям'і выраслі? Вось шмат хто з нас рос, хтосьці ў савецкі час, там, як я нарадзілася, ўжо пазней, там, у 90-тыя. Якая сям'я ў вас была? Вы лічыце яе традыцыйнымі каштоўнасцямі, ці якая? І якая зараз мадэль у вашай сям'і? Так, я таксама разглядаю фемінізм, в прынцыпе, як калісьці
я яго пачаў разглядаць, заклаў як само назву ўжывання французскі тэоретык сацыялізма. Ён сказаў, што фемінізм гэта рух жанчын, грамадскі рух за правы жанчын. Это могуць быць там і мужчыны, і жанчыны. Таксама ён і разглядаў яго на другім узроўні. Другі ўзровень гэтага разумення самого паняцця, так скажем, фемінізму, гэта было комплекс нейкіх тэорый сацыяльных, філасофскіх, псіхалагічных, стаўлення ў соцыуме да жанчыны, да іх правоў. Вось. І я таксама на гэта гляджу, што вот мне таксама мне з аднаго боку блізка тое, што ты сказала, Воля, этот неофемінізм, што гэта роўнасць двух бакоў, двух гендераў, таму, у прынцыпе, гэта вяртанне да пачатковага як original кейса таго, што сам Шарль Фур'е прыняў ва ўжытак фемінізм, як што это такое. Вось. У маёй асабістай сям'і, як ідзе расла, у асноўным вся, так скажем, праца лежала на плечах маёй маці. Хоць мой бацька таксама працаваў, але часцей я, калі там хварэла, са мной заставаўся бацька, бо ў маці была такая праца, адкуль я не магла часта сысці. Вось, і мяне рана за гэта аддалі ў дзіцячы садок, але тым не менш, мяне не было такога, што там мама павінна прыйсці з працы, станавіцца яшчэ і гатаваць. Мяне вельмі цудоўна гатаваў тата. Ён, хто прыйдзе першы дамоў, той, скажем так, і гатуе, у каго ёсць свабодны час. І як бы гэта перайшло таксама і ў маю сям'ю. Нынешнія ў нас абсалютна роўныя партнёрскія адносіны. Нейкія сямейныя справы можа рабіць як муж, так і жонка. У нас няма такога жорсткага падзялення, што вось жанчына павінна толькі гатаваць і прыбіраць, а мужчыны павінны быць толькі карміліцы, прыносіць дамоў грошы. Людмила, якая выглядає як тредвайф з 1950-х. Розкажи-ка про свої відносини у сім'ї, як було, як стало, і що ти думаєш? У меня было у моей семьи, где я росла, наверное, так, як ва ўсіх, што і мама, і тата працавалі. Звычайная сім'я, мама настаўніца, тата працаваў на заводзе, але, канешне, у часы Савецкага Саюзу быў вялікі бенефіт у тым, што былі садкі, яны былі бескаштоўныя, і не было ніякіх праблем у тым, каб жанчына там 2-3 гады знаходзілася ў дэкрэтным адпачынку па ўходу за дзіцём, і потым дзіцё шло ў садок. Я пошла ў садок звычайна як бы ў 3 гады, скажем, як і палагаецца. Мама выйшла на працу, але, канешне, паколькі тата сам з вёскі, то ёсць такая стэрэатып, што жанчына павінна весці хазяйства. То бок не было, канешне, праблемна там для таты што-то прыгатаваць, але асноўную частку як бы хатняй працы павінна была рабіць маці. Па даходах там хто больш прыносіў грошы, я ведаю, што ў некаторых сем'ях тата прыносіў маці была такім, трымала бюджэт, там распределяла куды, што, размяркоўвала. У нас такога не было, у кожнага былі свае грошы, мама даволі была такіх на сённяшнія погляды феміністычных поглядаў, такая даволі самастойная, прабіўная і за свае правы, как это сказаць, за свае правы яна стаяла таксама, але ёсць нейкі такі наратыў, што вось дома павінна быць нагатавана, вось нагатавана павінна быць, а далей ужо куды хочаш, туды ідзі, за якія хочаш правы барыся, але ж вот вячэра і абед дома павінны быць. У нас у сям'і зараз, тут ужо ў ЗША па-рознаму, скажем так, былі моманты, але зараз мы столкнуліся з тым, што з неідэальным
бокам капіталістычнай сістэмы амерыканскай, аб тым, што няма бескаштоўных дзіцячых садкоў или нейкіх субсідіраваных. Вось, таму жанчына павінна выбіраць, ці то яна застаецца дома з дзецьмі, ці то яна выходзіць на працу, і тады, умоўна кажучы, ейны заработак в ноль идет на пакрыццё садку, і тут уже атрымоўваецца выбар, ці то кар'ера, ці то з дзецьмі дома. Неяк так. Асабліва, если у тебя не высокакваліфікаваная праца, дзе у тебе вельмі канкурэнтнаспасобная зарплата. Вось. Таму зараз мы перайшлі ў фармат традыцыйнай сям'і па ўсім параметрам, дзе муж з'яўляецца дабытчыкам, дзе муж прыносіць грошы ў сям'ю, а я з'яўляюсь хатняй гаспадыняй, вяду нашу, значыць, сям'ю, гаспадарку, даглядаю дзяцей, з імі правожу увесь свой час. Вось, ну, паралельна, канешне, займаюся актывізмам, каб не здурнець. Вот. Ну і плюс, паколькі ў мяне 2 дзяўчынкі, то я таксама думаю пра фемінізм не толькі пра з'яву, якая карысна для сусвета зараз і цяпер, абарону типа сваіх правоў, а таксама з поглядам на будучыню, што я пакіну сваім дачкам, у якім міры яны будуць расці, і які правы будуць у іх праз 20 гадоў, калі яны стануць не сталыя, как-то паўнагадовыя, наверное, так, да. Вот. Моя семья советская семья. Мне здаецца, у параўнанні з амерыканскімі сем'ямі савецкія сем'і былі больш феміністычныя. Там і бабы, і мужыкі ўсе працавалі. Так. Але я вось бачу, што як бы не глядзячы на тое, што як бы фемінізм такі, ну, па факту быў у Савецкім Саюзе. Жанчыны як бы былі вымушаны, і моя сям'я ў тым ліку, моя мама, і быць як бы феміністкай, працаваць, ўсё каб было роўна у межах працы. Але калі прыпамінаю, хто прыбіраў у хаце, хто гатаваў, на штодзённай такой аснове заўсёды мама гэта рабіла. Тата як бы мог нечым там здзівіць, прыгатаваць нешта смачнае раз на тыдзень, але вось такая руціна сумная, яна ўсё роўна была на маме. Ну, то бок, гэта такі як бы фемінізм, які не фемінізм, для жанчын супергерояў. Вось. Пра маю цяперашнюю сям'ю, ну, у мяне сям'я, як бы я працую, я таксама вырашыла, што я буду граць супергероя, дзе я буду і працаваць, і з дзецьмі, як бы выкручвацца. І, ну, як бы цяжка, складана, і мне падаецца, што вось гэтая размова пра фемінізм, які ў Амерыцы ўсе ідуць, яны троху так пустыя. Калі няма вось гэтых садкоў, калі не вырашана гэта праблема з дэкрэтнымі адпачынкамі, можна колькі заўгодна казаць і натхняць і матываваць жанчын. Але вось паглядзець канкрэтна на люду, ну, натхняй, не натхняй, а як бы пакуль у садок не адправіш дзяцей, усё, што ты можаш рабіць, гэта як бы вельмі абмежавана. Таму мяне раздражняюць гэтыя амерыканскія феміністкі, якія змагаюцца за правы нейкія абстрактныя. Трэба змагацца за садкі і дэкрэтны адпачынак. Можна я ўстаўлю, што, напрыклад, у штаце Вашынгтон ёсць такая арганізацыя, такое движение, рух сетлаўскіх мам. Как она называется, Mother Associate. І вось там яны как раз выступаюць за ўсе папраўкі ў школе, у школьнай праграме, за правы дзяцей, і ў тым ліку вось за садкі, каб яны былі даступныя большай колькасці людзей, каб гэта не быў бізнес, ці каб гэта быў нейкі субсідіраваны бізнес, каб гэта сапраўды дапамагала жанчынам выйсці з этого замкнутого кругу. Як я глядзела фільм «Урокі
хіміі chemistry lessons, і там галоўная гераіня казала: "Я вырашыла для сябе, што я хочу кар'еру, а не дзіцёнка, бо жанчына не можа рабіць і таго, і іншага". І вось той фільм знімаўся быццам бы па сабыціях, якія падзеях 1950 нейкага года. І зараз у 2024 годзе нічога не памянялася. Жанчына ўсё роўна павінна выбіраць ці то кар'ера, ці то дзеці і неяк паміж гэтым лавіраваць. Вось таму я вельмі падтрымоўваю Яну, што не з таго канца пачалі барацьбу. Про беларускіх феміністак казаць. Ну няма ж такой праблемы. У Беларусі вось да 3 гадоў ты як бы сядзіш, а потым вяртаешся, ніхто цябе асабліва не абмяжоўвае, аддаеш у бескаштоўны садок. Здавалася б, ну вось, няма такой праблемы. Як бы бяры, феміністка, ідзі працуй, усё нармалёва. Але мне падаецца, у Беларусі іншая праблема. Там як бы такія скрэпы трохі ў галаве, вось такія больш традыцыйныя. Ёсць пэўны такі слой жанчын, якія самі яны не хочуць ўжо вяртацца потым. Няма вось гэтай матывацыі, натхнення, як ва ўсходніх жанчын. Ну і ў дадатак яшчэ, канешне, пасля 3 гадоў сядзення з дзецьмі, тут сапраўды ўжо трэба і натхненне, і матывацыя, і як бы вось увесь гэты псіхалагічны запал, які з захаду ў амерыканак вось ёсць. Мне здаецца, трэба абмяняцца досведам амерыканскім і беларускім феміністкам, каб амерыканскія феміністкі псіхалагічна прапрацавалі беларускіх, а беларускія сказалі: "Ну што ж вы робіце, заканадаўства трэба мяняць". І я хацела дадаць так, што яшчэ акрамя таго, што матывацыі, про якую сказала Яна, жанчынам цяжка пасля 3 гадоў, ну, вяртацца на працу не толькі таму, што у іх асабіста нейкае там жаданне ці нежаданне, а іх кваліфікацыя губляецца. І гэта вельмі вялікі, ну, прамежак 3 гады. Улічваючы, ну, я проста як працавала рэкрутарам, я бачыла вось там жанчыны, яна працавала тут, напрыклад, нават у ЗША, там была у IT-сферы, і потым яе там гэп на 2-3 гады. І з гэтымі ўжо гэпамі не хочуць браць на працу, кажуць: "Ну, яна згубіла сваю кваліфікацыю, яна ўжо не такі класны працаўнік, і як бы ёй цяжка будзе навярстаць гэтае тое, што яна прапусціла. Тэхналогіі ўсё ж такі ідуць вельмі хутка змяняюцца, і там нават паўгады тваёй адсутнасці на працы могуць ужо, ну, шмат што паказаць, як наколькі ты адстаеш, не кажучы ўжо пра 3 гады. І таксама амерыканскія жанчыны, хто выбірае сям'ю, гэтым жа так пакутаюць з гэтага, што яны губляюць сваю кваліфікацыю, і зноў трэба некуды ісці перавучвацца ці яшчэ штосьці. Як бы, да, з гэтым, напэўне, гэтыя пытанні падымаюцца і ў Скандынавіі, как бы у Амерыцы яны проста падымаюцца, нічога для гэтага асабліва не робіцца. Хоць, канешне, ёсць нейкія зрухі ў плане там parental leave, да, там для бацькоў тое, што яны могуць там пабыць нейкую больш там, чым 2 тыдні з дзецьмі, чым раней. Напрыклад, там у Нью-Йорку да 4 месяцаў, там некаторыя працы даюць нават 6 месяцаў, і можа быць і бацька пабыць, і маці, то бок хаця б там да году дзіцёнак можа быць у сям'і, а не аддаваць яго камусьці, або камусьці з бацькоў губляць працу. Ну, як вы, у гэтым праблема, плюс там розныя там і кармленне, і дзіцячыя садкі, ўсё астатняе, канешне, гэта вялікая праблема. І тут, мне падаецца, пытанне якраз такі, не трэба абвінавачваць у гэтым толькі фемінізм, якраз такі з іншымі феміністкамі аб'ядноўвацца супраць нейкіх пытанняў, праблем грамадскасці і барацьбы за правы, як бы, ну, не толькі, ну, жанчын у плане бацька таксама ж ён бацька дзіцёнка, так, ён таксама павінен нейкі час праводзіць з дзіцёнкам. Чаму, калі маці там можа там гады 1,5 быць, чаму ён там за год не можа быць з дзіцёнкам? Ну, карацей, мне падаецца, гэта больш такая пытанне не толькі да феміністак, што яны вядуць барацьбу. Тут трэба аб'ядноўвацца супраць гэтых дзяржаўных скрэпаў. Я хотела додать об тым, што если так разглядзець, то ў Беларусі няма, ну, или маленькая колькасць сапраўдна традыцыйных сем'яў. Вось традыцыйная сям'я — это калі жонка, хатняя гаспадыня, даглядае за
гаспадаркай і ў тым ліку за дзецьмі гадуе дзяцей, а муж ходзіць на працу і прыносіць домой грошай. І это вот лічыцца традыцыйнай сям'ёй. То атрымалася, што ў Беларусі як бы ні разу не традыцыйныя сем'і, таму што даволі шмат, наверно, большасць, я бы сказала, жанчын выходзяць на працу. Яны не могуць, то бок зарплаты мужчынскія настолькі не дазваляюць жанчынам заставацца дома і не працаваць, што яны як бы, дзякуючы вот этим сацыяльным благам, як бясплатны дзіцячы садок, потом бясплатная як бы public school, яны могуць дзяцей туды аддаваць і самі ісці на працу. Вось, то бок Беларусь такая нетрадыцыйная. Таксама, як вы лічыце, што ўплывае на выбар той ці іншай мадэлі сям'і? Мы ўжо вось з вамі абмяркоўвалі, што не заўжды гэта выбар чалавека, што вельмі часта у Амерыцы жанчыны вымушаны ісці на працу, таму што трэба зарабляць грошы, таму што няма дэкрэтнага адпачынку. Гэта не заўсёды іх выбар. Таксама не заўсёды выбар якіхсьці жанчын, напрыклад, як у маёй сям'і, заставацца з дзецьмі, таму што, ну, дарагія садочкі і гэтак далей. Так вось, як вы думаеце, ці ёсць фактары, якія ўплываюць? Можа, гэта таксама рэлігійнасць, таму што ў Беларусі мы ведаем нерэлігійнае грамадства, ну, гэта вельмі мала дзяўчын, хаця я ведаю такіх беларускіх дзяўчын, там, з якіхсьці там баптысты, яны ці яшчэ якуюсьці рэлігію, якія яны вось выбралі вось такі шлях традыцыйнай жонкі. Але большасць беларусаў нерэлігійныя. У Амерыцы, вось, напрыклад, калі мы прыехалі ў Амерыку, мяне вельмі здзівіў гэты факт, што ў Амерыцы столькі рэлігійных сямей, і яны таксама, у іх вельмі шмат дзяцей, і насамрэч гэта іх выбар, вось, падпарадкоўвацца мужу, быць такімі традыцыйнымі жонкамі. Што яшчэ ўплывае, як вы лічыце? Да, мне адразу некалькі думак узнікла, я скажу пра Беларусь, напрыклад. Мне падаецца, у нас у Беларусі праблема, вот як ты сказала, што маці, і вот там і Яна узгадала, што маці супервумен, да, і на працу сходзіць, і там справы па дому паробіць, і з дзецьмі паспець, усё. Мне падаецца, таго, што вот мы зноў жа Беларусь на скрыжаванні усходняга свету і заходняга. Паглядзіце, як бы у нас, ну, не сакрэт, да, праваслаўе і у вялікай колькасці ўсё ж такі гэтыя патрыархальныя скажу, традыцыі прыносіць, да, которые, што ж вот жанчына, гэта яе роля павінна быць такая, там, быць гаспадыняй дома. Адначасова у нас вайна была, і гэты там нейкі у менталітэт прыйшло, што мужчын мала, і жанчыны гэтых мужчын вельмі аб іх клапоцяцца, з імі захоўваюць іх каля сябе, так? І так клапоціцца аб дзецях, і трэба яшчэ самой працаваць, бо эканамічна цяжка, і карацей, яна патрэбна ее паспяваць і тое, і другое, яна як бы падпадае то, што яна працуе, нейкую робіць кар'еру, і падпадае пад нейкі гэты заходні свет, капіталістычнага свету, да, там яна нібыта вядзе барацьбу за свае правы. А насамрэч просто так атрымалася з рэлігійнага, ну, таму што ад усходу больш праваслаўнае прыйшло, і з заходняга менавіта, што вось нейкае ўсё ж такі прагрэсіўнае жыццё, што жанчыны, але эканамічна ўключаючы. У ЗША мне таксама падаецца, паглядзі, ну, там ты сказала пра Арызону, гэта ўсё Bible Belt, да, то бок там, дзе знаходзіцца вельмі шмат рэлігійных груп, і пратэстанты, і каталікі, і баптісты, каго толькі, ну, розныя адхіленняў рэлігійных, і таму я лічу, што проста гэта ўсё разам, ну, як бы паўплывала, плюс вельмі так моцна, да, там сям'я, плюс тут такое эканамічнае пытанне, як мы ўжо паабмяркоўвалі з Янай, з Людай, ты ўзгадвала сама, што менавіта тое, што дзіцячых садкоў няма, не мама, як бы гэта фінансава для сям'і цяжка адправіць дзяцей у школу, то бок, прабачце, у садок, гэта вызначае тое, што жанчына застаецца дома з дзецьмі. Ну і таму гэта гэта нават, я б сказала, у Амерыцы ці вельмі прагрэсіўныя жанчыны, у которых часам няма нават на дзяцей часу, то бок яны child-free, ці гэта вельмі рэлігіёзныя сем'і, дзе ў іх 5-6 дзяцей, яны не могуць сабе таксама пацягнуць адправіць дзяцей у садок, яны як бы і па рэлігіі, па сваім нейкім каштоўнасцям выбіраюць заставацца дома. Таму як бы некалькі фактараў уплываюць як у ЗША, так і у Беларусі, на мой погляд. Што Яна думаеце?
Мне падаецца, гэта вось у Беларусі пайшло менавіта з Савецкага Саюзу, і ў тым ліку з рэлігіяй гэта звязана. А, ну, у Савецкім Саюзе рэлігія не была распаўсюджана, так бы мовіць. І таму ну, зразумела, што столькі гадоў не прайшлі дарам, што людзі ўжо сталі больш такія падпарадкоўвацца, таму што улада дазваляла і узмацняла. Вось, і я бачу, што ў Савецкім Саюзе жанчына гэта была працоўная адзінка. Вось. І як бы тут зноў, мне падаецца, не пра выбар асабліва жанчыны, проста вось так склалася гістарычна, што вось у Беларусі не распаўсюджана вось гэтая вельмі супертрадыцыйная сем'я. А я вось хацела вось у вас спрасіць, мы тут абмяркоўваем, што вось і ў Амерыкі кепска, што трэба адразу выбіраць, ты за кар'еру ці за дзяцей, няма садкоў. А з іншага боку, і ў Беларусі кепска, што такі вялізны перапынак абавязкова. Так а што вось вы думаеце наконт таго, што рабіць, што ідэальна было бы? Я ўжо перанакірую пытанне, ну, мне вось асабліва цікава вось воля. Вось як ты лічыш, вось лепей бы табе было б вось гэты гэп мець вялікі і потым вяртацца ў прафесію, ці лепей усё ж такі выбіраць рана, аддаць дзіцяці адразу ў садок, ці і ісці на працу, ці ну, вось што ёсць нейкія ідэі наконт таго, што ідэальна было бы? Я, напрыклад, лічу, што ўсё-такі ты правильно сказала, што і ў Амерыцы, калі там пасля 4 нядзель ты нарадзіла тыдняў і ты ідзі працаваць, і ў Беларусі 3 года, ну гэта две нейкія крайнасці, што павінен быць у жанчыны нейкі перыяд, калі яна корміць грудзю, калі вельмі важна, каб гэтае немаўля менавіта было з мамай. Там нават тата столькі-пастолькі можа дапамагчы. Вось гэта час. Конечно, вызначыць яго я не ведаю, гэта 6 месяцаў ці гэта 8 месяцаў ці гэта год, напрыклад. І ў гэты час дзяржава павінна падтрымліваць маці. Але ведаеш, Яна, што на мінулай гутарцы мы размаўлялі з Раманам пра гендерныя квоты, і ён сказаў такую рэч, што я, дарэчы, успомніла, што я чытала пра гэта шмат, што, напрыклад, у скандынаўскіх краінах яны вырашылі гэтую праблему. Яны адпраўляюць мужчыну дэкрэтныя адпачынкі і плоцяць ім нават больш грошай, чым жанчынам. Калі мужчына ідзе ў дэкрэтны адпачынак, то ён атрымоўвае большыя нейкія вось гэтыя грошы, чым жанчына. І гэта стымулюе жанчыны ісці вяртацца на працу, гэта не робіць гэтую нероўнасць, што мужчына зарабляе больш, а жанчыны сядзяць дома з дзецьмі не развіваюцца. І мне падаецца, гэта ну класная вось такая ідэя, калі дзяржава як бы сумясціць і сацыялізм, і капіталізм разам, взяць лепшае ад дзвюх, а не так, што ў Амерыцы, калі ты кажаш сацыялізм, думаеш, што ты мацюкамі, лаянкай ругаешься, і ты нейкі там леніст камунізм, хаця у той же, напрыклад, скандынаўскіх краінах і дзесьці яшчэ гэта вельмі добра працуе. Люда, што думаеш? Ну, я хацела бы першае ўнесці карэктыву аб тым, што ў Беларусі не з'яўляюцца 3 гады абавязковым дэкрэтным адпачынкам. То бок пасля 2 гадоў цябе ўжо можна аддаваць дзіцёнка ў садок. Далей 3 год вось гэты з 2 до 3 это ўжо тваё жаданне. Ты можаш дабываць у дэкрэтным адпачынку, але там как-то выплаты ўжо сканчваюцца. Ці то па-моему, ад працадаўца твайго сканчваецца сацыяльная выплата, застаецца толькі ад дзяржавы. І таму часта пасля 2 год уже таксама аддаюць дзяцей у садок, таму што вот эта сацыяльная выплата, яна становіцца даволі нізкая, і ўжо нікаму не цікава далей сядзець. І ў 2 гады дзіцё вполне можа сабе ўжо ісці ў садок. Я бы, да, што мне бы хацелася, чтобы зрабілі, гэта, канешне, безумоўна, падтрымка жанчыны падчас дэкрэтнага адпачынку, фінансавая, незалежна ад таго, незалежна ад таго, колькі яна часу знаходзіцца. Тут, канешне, пытаннячка, але вось у ЗША, да, то бок падчас таго, як ты знаходзішся ў дэкрэтным адпачынку, калі вы з мужам расходзіцеся, там гэтыя судебныя
издержки, судебные разбирательства, алименты, которые тебе могут платить, могут не платить. Усё роўна женщина с дзіцёнкам застаецца без забеспячэння, і там уже круціся як хочаш, жыві в шэлтары ці ідзі працуй у садок, і тады тебе будет 90% там скидка твайму дзіцёнку на садок. Але гэта настолькі ўсё незразумела працуючае, з улікам таго, што яшчэ інстытут сям'і таксама не ідэальны, то бок не можна там вы з мужам разышліся і такое ўсё, я паехала к маме. А тут неяк так не прынята. Тебя маці дома можа з татам і з дзіцёнкам не прыняць. Вось скажуць: "Ну, нараджала, вось каб і ідзі, сама спраўляйся з гэтым усім". Ам, Таму у меня такіх прапаноў пряма па ам, па зменам няма, але тое, што дэкрэт мінімальны какой-то год і пры гэтым аплачваемы жанчынам павінен быць забяспечаны, і пры гэтым яшчэ каб у яе былі сацыяльныя выплаты, то бок у яе ішло накапленне на пенсію. Я не ведаю, з якіх грошай, там зарплаты мужа, каб шло на пенсіённае накапленне, нейкае абавязковае, ці дзяржава, ці там яе мінулы працадаўца. Тут у мяне, на жаль, няма нейкай гатовай формулы, але трэба яшчэ памятаць пра жаночую пенсію і стаж працы. Аб тым, што і ў Беларусі, і ў ЗША вот этот момант такой непрацуючы. То бок калі гэта трэдвайф, яна ўсё жыццё сядзіць як бы дома, нігдзе не працуе, і вот этот момант адносна пенсіі і забеспячэння на пенсіі настолькі падвісае ў паветры і залежыць ад яе мужа, ці то ён адкладае на яе, ці то не адкладае вот этот 401k рахунак. Ам, Тут усё ў сям'і павінна быць неяк так вельмі дамовы. І тое самае ў Беларусі. Пакуль ты у дэкрэтным адпачынку, за табой сохраняецца працоўнае месца, але ніхто гэтыя гады не залічвае цябе ні як пенсіённыя гады, ні як ні як стаж працы. І то бок ты вось 3 дзяцей нарадзіла, з кожным па году пасядзела, па 3 гады пасядзела, то бок 9 год. І твой муж выходзіць на пенсію, там, не знаю, 60, а тебе ідзі працуй да 69, таму што у цябе як бы не хапае год, каб атрымаць яе. У Беларусі жанчыны выходзяць на пенсію амаль на 5 гадоў раней, чым мужчыны. Таму, у прынцыпе, як бы адно дзіця, як ты сказала, што можа там зраўняць гады працы, а ўжо калі ўжо трох дзяцей выгадоўвала, то так, там ужо будзе большы гэп, то бок прамежак часу між гэтымі. Это так. Вельмі добры поінт ты сказала, Люда, я пра гэта нават не думала. А я хотела про пенсию у Америки. Дык тут же никто не обязывает тебе, твоего працадаўца там откладать на пенсию. Ты сам бярэш грошы ад мужа, хай плоціць за нейкія там грошы, ўсё ж такі гэта сямейныя. І ты можаш адкладаць на рахунак там retirement, individual plan, там інвеставаць тыя ж самыя грошы. То бок, ну, я бачу, што ў Амерыкі гэта ўсё роўна не зусім справа твайго працадаўца ці дзяржавы забяспечваць тваю пенсію. То бок ты ўсё яшчэ можаш, нават не працуючы, цалкам нармалёва стварыць сабе рахунак і адкладаць туды нешта. Гэта да, але калі ты вядомая і ты ведаеш гэта ўсё, і цябе гэта хтосьці расказаў, дзе ёсць упэўненасць у тым, што гэты трэдвайфс увогуле ведаюць усе гэтыя нюансы. І калі ад іх там сыходзяць муж'я, ці яны паміраюць, напрыклад, яны проста застаюцца ў разбітага карыта, таму што няма інфармацыі. Чаму няма інфармацыі? Таму што няма, напрыклад, адукацыі, там, не знаю, вот вышэй, чым вышэйшая школа. То бок каледжа ўжо няма. А можа і вышэйшай школы няма, ёсць толькі сярэдняя. І як бы добра, калі ў сям'і ёсць
какая-то копейка, хотя бы там $20, якая дазволіць адкладаць на 401k цябе. А бывает такое, што як бы і няма, і не могу сказать, что это довольно распространенная, распаўсюджана. Тут статыстыкі ў мяне, на жаль, таксама няма. Але да, ёсць нюансы. Ёсць нюансы адносна пенсіі таксама. Таму што тут няма таксама у ЗША няма традыцыі таго, што вось я зараз дзяцей нараджаю, а яны мне потым стакан вады прынесуць і мяне і грашыма там, дзе трэба падтрымаць, а я, можа, і ў іх дзе там пажыву. Няма такога. А, вот, і застаецца што? Зноў жанчына застаецца пасля ўсяго за сваімі вот 8 нараджала, мужу служыла, а засталася без нічога. Таму што вось таму што. Ну, вось мне так мне так пасля гэтай гутаркі адчуванне, што больш спрыяльныя ўмовы ў Беларусі для жанчын. І нават я вось слухаю, думаю, што ну вось усё нармалёва, пасля 2 гадоў як бы выходзіць, цябе ніхто не абавязвае сядзець. Всё даволі дэмакратычна. Праблема, то бок, у Беларусі не зусім з правамі жанчын, мне падаецца, а увогуле з дэмакратыяй і з грамадствам так агулам. І гэта, безумоўна, ўплывае і на жанчын. А ў Амерыкі больш праблема рэальна з правамі жанчын. Таму што выбару канкрэтна няма. Заставацца з дзецьмі ці не заставацца. Пра пенсію ты сам мусіш падумаць, дзяржава нічога за цябе не вырашыць. Мне падаецца, што правоў няма ні ў Беларусі, ні ў Амерыцы у жанчын паўнавартасных, але ў розных сферах. Калі так, у Амерыцы, як мы ўжо абмяркоўвалі, у жанчын няма там выбара іх, таму што ў Амерыцы сацыялізм гэта нейкае там мацернае слова амаль што, і няма ніякай дапамогі жанчынам, яны вымушаны шмат працаваць і ну там і не заўсёды працуюць за роўныя заробкі і шмат чаго хапае нероўнасці, то ў Беларусі гэта таксама вельмі шмат дыскрымінацыі. Нават калі мы возьмем прыклад, вось даслоўна зараз не ўспомню, але было такое, што ў медуніверсітэтах скардзіліся дзяўчыны, што там хлопцаў адпраўляюць на нейкія там выбіраць там быць хірургамі ці нейкія лепшыя прафесіі, а дзяўчынам аддаюць усё, што там непапулярна, таму што якабы дзяўчына не можа быць займаць ні кіруючыя пасады, ні якісьці важныя пасады. Ну і шмат, канешне, вельмі калі параўноўваць, я б сказала, што ў Беларусі, конечно, нашмат менш правоў у жанчын, чым у Амерыцы, тому што ў Беларусі таталітарная дзяржава, і ў таталітарных дзяржавах намагаюцца абмежаваць якія можна правы, пачынаючы з меншасці, і потым як бы гэта ўжо перакідваецца на большасць. Адзінае тое, што там прэзідэнт кажа, што не ражала ні жанчына, і канстытуцыя не пабудавана пад жанчыну, але пры гэтым у мяне ўзнікае кагнітыўны дысананс, таму што, напрыклад, у маёй сям'і мне была такая тыповая сям'я, прабачце, зараз усе мужчыны, але ўсё, што я бачыла, вось такія постсавецкія сем'і, гэта калі жанчына цягнула на сабе ўсю сям'ю, а мужчына, ну там добра, калі ён хадзіў на працу, а не проста піў, прыходзіў з працы, сядаў на канапу і глядзеў тэлевізор, а жанчына глядзела дзяцей, жанчына там працавала ў агародзе яшчэ калі ёсць, там калі жылі ў вёсачках ці ў мястэчках якісьці. Там і моя мама нават вырашала ўсе любыя моманты, там, напрыклад, правесці тэлефон, гэта моя мама пайшла дамаўляцца з гэтымі мужыкамі, там капаць нейкія, праводзіць воду, капаць нейкія ямы, гэта моя мама хадзіла дамаўлялася. Але пры гэтым існуе вось такая канцэпцыя, што жанчына не годная ні на што, вось толькі мужчыны там кіраваць і гэтак далей. Ну і гэта мяне таму кажу, кагнітыўны дысананс. З аднаго боку дзяўчыны ў Беларусі паказваюць, якія яны ўсё могуць, а з іншага боку як бы яны самі ў сабе не вераць і грамадства ў іх не верыць. Акрамя вот дэмакраты, тое, што ты сказала, але ж у Беларусі да жанчын так магчымасць доступу працы там у нейкіх офісах або сур'ёзных карпорацыях, як-то наколькі змяняецца адносіны, да? Там, ну, гэта значна цяжэй. Там мы гаворым пра Амерыку, там жанчыны сярод менеджераў колькі жанчын, там адна там статыстыка, там, але палепшылася, по-моему, зараз там 40 супраць 60%. Ну, это я кажу пра IT, там, напрыклад. Калі мы кажам пра Беларусь, то там, ну, вот увогуле з гэтым, ну, ўсё ж такі мужчыны больш
У пераважнай большасці сваёй яны нейкія там начальнікі, менеджеры, жанчынам як бы гэта значна цяжэй, да, туды ісці. І нам сам факт, што ў рэзюмэ, ну, я зноў жа вяртаюся ў сваю сферу, там у рэзюмэ жанчына павінна указаць, колькі ёй гадоў і замужам яна ці не замужам, наконт гэтага будуць вырашаць, вазьмуць яе, яна замужам, і вось яны ўжо 2 гады як пажаніліся, хутчэй за ўсё яна сыдзе ў дэкрэтны водпуск, значыць мы яе браць не будзем. То бок, ну нават такія сітуацыі ёсць, так. І датычна сексуальных правоў, я маю на увазе, ну, рэпрадуктыўных правоў, не сексуальных, а рэпрадуктыўных, тое, што сказала Воля, што недавно ўнеслі вось заканадаўчы акт, што такое традыцыйная сям'я, і што жанчыны пастаянна гавораць, калі ты не нараджаеш дзіцёнка, значыць ты неправільная. І як бы сапраўды ў Беларусі, да, ну, это гэта вельмі моцны ціск, калі ты не нарадзіла, або ты старая радзящая, то табе нават гінеколог будзе казаць на сустрэчы, ну, на прыёме у доктара, то як бы гэта, ну, я не лічу гэта ну, нармальным. То бок там таксама ёсць вялікі недахоп, акрамя там дэмакратычных, але менавіта ў гэтым. Доступ да адукацыі як бы тут і ЗША і ў Беларусі ёсць, там права выбару, маю на ўвазе там пайсці галасаваць. Ёсць, так і у нас не мае сэнса, але ты можаш пайсці выбіраць як жанчына. Але што датычна рэпрадуктыўных правоў або правоў менавіта за роўнасць у працы, сацыяльных правоў, ну, з гэтым вялікія праблемы. Вось. І вельмі вялікая дыскрымінацыя браць каго на працу, менеджерку нейкую, там, павышаць яе, ты сапраўды павінна выбіраць ці кар'ера, ці дзеці. Вось зараз, як ты, напрыклад, у навуцы, ты працуеш так, там, хімікам, так, і, ну, я думаю, што ў Беларусі на нейкае новае там прадпрыемства такое прагрэсіўнае нават на пачатку, ўсё роўна як бы HR, калі вось гэтых глядзяць, яны глядзяць на тое, што ці ты замужам, ці колькі ў цябе дзяцей, ці была ты ўжо ў дэкрэтным отпуску, адпачынку і гэтак далей. Ну, неяк так. То бок я не пагаджуся, што ўсё ў Беларусі як бы у большасці сваёй лепш, чым жанчынам, чым у Амерыцы. Я дадам пра тое, што ну вядома, я не маю на ўвазе, што ўсё цудоўна з правамі жанчын у Беларусі. Проста мне падаецца, вось на нейкім заканадаўчым узроўні вось з гэтымі бацькоўскімі з бацькоўскай сферай у Беларусі лепей, вось з дэкрэтным адпачынкам. Таму што, ну, вось і часта я чула, што у нас таксама доўга, я вось не ведала, што гэта не абавязкова сядзець 3 гады. Вось мне падалося, што даволі добры варыянт, што пасля там 1,5 года ты можаш выйти. Як бы гэта амаль тое, што і ну і жадалось бы. І праблема толькі ў тым, што выплаты нізкія, што вось ты кажаш, у грамадстве ёсць вось гэтыя стэрэатыпы, баясы, што цябе на працу не возьмут. Я на 100% упэўнена, што ў мяне маладога спецыяліста там не ўзялі б таму нейкую кампанію на прадпрыемства, і адразу б там ужо вочы закотвалі б і казалі б: "О, маладая, зялёная, яшчэ 5 гадоў, ты там пасядзі, паражай, а потым пагаварым". Ну так, вось мне вельмі здзівіла, што ты кажаш, што там у рэзюмэ у Беларусі трэба пісаць свой статус сямейны. Ну так, так. Як это Замуж не нармалёва і не забаронена, не лічыцца як бы Ну, сам факт, што ты павінен, ну, часцей за ўсё ёсць тых, хто нават як я ведаю гэта, я ў Беларусі не падавалася на працы, а тыя людзі, якія з Беларусі падаюцца тут сюды ў ЗША, дасылаюць мне сваё рэзюмэ, ну, як бы паглядзець, і я бачу, што там указаны іх статус, яны замужам ці не замужам, разведзеныя і колькі ім гадоў. І мяне гэта, канешне, валасы проста дыбам устаюць на такія, што гэта патрэбна паказваць. Або гэта абсалютна ну, калі гэта не патрабуецца ў рэзюмэ, гэта абсалютна нармальным лічыцца падчас інтэрв'ю гэта запытаць. гэта проста рука, твар. Я разумею, я ўяўляю, што я веду, напрыклад, нейкі там бізнес, там, да, ці то я начальнік. Мне, напрыклад, трэба, каб у меня вось всё там праекты, значит, мои працаваліся, дэдлайны захоўваліся і праца ўся рабілася. І я разумею, што жанчына, якая мае дзяцей, асабліва маленькіх дашкольнага ўзросту, ну яны будуць хварэць. Ну вось асабліва, калі яны яшчэ ў садок ходзяць, ну будуць яны хварэць, і это стабільна проста там
кожны типа 3-4 тыдні. І тут уже пытанне, хто будзе з імі м, быць у гэтым адпачынку па здароўю. Ці то тата, ці то мама, если, напрыклад, надо ўсім хадзіць ва офіс. Да? І тут залежыць ужо у каго якая там пазіцыя, у каго больш там важная, не знаю, праца. Ну, есть же такое, што там не знаю, тата моряк какой-нибудь, і ходзіць у моры, то ён не можа пасядзець з дзецьмі. Ну, карацей, усё роўна жанчына будзе сыходзіць. І ты вот хочешь, не хочешь, такой, ну вот надо яе взять, але ну так же ж не хочется. Ну, тому што ж, ну ж сапраўды будуць дзеці хварэць. Бабушкі там не пасядзяць нідзе, ніякая няня. Ёсць, дарэчы, няні, яны каштуюць дичайших просто грошей, которые называются няня хваробнага дня, который можна назваць менавіта тады, калі твой дзіцёнак хварэе, таму што так звычайна няню ты не даклічаш. Все такі: "А, что вы захварэлі? До свидания, вас плохо слышно". Вот. І ніхто не прыйдзе, то бок тебе самому. Ну, как бы и разумеешь маці, которую трэба вот ісці на працу, да, і пры гэтым разумееш, ну, как бы і дзеля кар'еры, і дзеля там самарэалізацыі, і дзеля грошай, і дзеля ўсяго, і пры гэтым разумееш працадаўца, который такой: "Ну, блин, ну, не хочу я вот этих вот гэпов, ты мне павінна тут працу рабіць, у мяне же тут я же грошы зарабляю, которые тебе же потым зарплатай плачу, постоянно перекладывать працу на коллег, а если ты какой-то там вельмі м, вельмі разумная і на цябе трымаецца, не знаю, там 50% працы. Ну, карацей, вот как-то незразумела. Але калі я працавала ў банку і хадзіла, у нас такая чутка, што жанчын, якія разведёнак, у разводзе з дзіцём, іх вообще, іх хочуць просто з нагамі і рукамі, нягледзячы на тое, што іх дзіцёнак, который патэнцыйна можа хварэць, але ў яе ёсць таксама патэнцыйна нейкая там бабулі, дзедулі, якія могуць пасядзець з дзіцёнкам, і з-за таго, што ёй вельмі патрэбна грошы, таму што яна адна і яна ні на кога не можа палажыцца, яна працуе проста за дзесяцірых. Она там всё табе зробіць. І вось крыўдна было з аднаго боку, што такім как бы карыстаюцца. Крыўдна было за гэтых жанчын, што яны, аказваючыся ў такім стане, павінны проста рваць усё і работаць так вось, працаваць за дзесяцірых. Але калі стаіць выбар паміж типа жанчынай ну, то бок усё аднолькавае, толькі розніца замужам і разведённая з дзіцём, і ўсё астатняе аднолькавае, только одна с дзіцём разведённая, другая с дзіцём замужам, то возьмут тую, которая разведённая, потому что больш шансаў, што яна будзе больш працавітая. Вельмі цікава, і як быццам бы ты маю гісторыю расказала, таму што вось літаральна я проста у стрэсе пэўны час, таму што мой дзіцёнак пайшоў у садок, вось яму яшчэ 2 няма. З маёй дачкой такога не было, яна пайшла у садок у 2 гады, і яна амаль не хварэла. Зараз вось з сынам ён пайшоў там колькі ў 6 месяцаў, і гэта проста гамон. І я як бы і разумею працадаўца, што ну я не магу просто пастаянна знікаць. Заўтра не прыйду, у любы момант я магу заўтра не прыйсці. Як бы асабліва нічога не заплануеш. А ў той же самы момант я не ведаю, што рабіць. Як ты казала, што няня выходнага дня гэта як бы ты можаш аддаць тыднёвую зарплату сваю проста няні за тое, што ты не паведаміла. А тое, што цябе дзіцёнак не паведаміў, табе ён ніхто не заплоціць. Проста такое вось жыццё. Ну, мне, калі мяне бралі на працу, вось 2 разы 2 разы я ўладкоўвалася. Мяне не пыталі, і я не расказвала, і як бы у рэзюмэ не было. Мне нават падалося, што гэта як бы зашквар такі пытаць пра сямейнае становішча. Это амаль што заляцанне ці што, на якую халеру там сямейнае становішча ваша. Хаця я б на іх месцы задумалася б, таму што маладая жанчына з 2 дзецьмі як бы эмігрантка, то бок без бацькоў.
Гэта даволі праблематычна. Ну, не маюць права не запытваць ні замужам ты ці не замужам, ні колькі табе гадоў, ні ці маеш ты дзяцей. Абсалютна як бы ніякіх асабістых такіх пытанняў, акрамя там, што ты чым займаешся, якім спортам, або я ну, як бы, або калі ты там сама не выдасі гэту інфармацыю падчас рэзюмэ, там, ну, не рэзюмэ, то бок інтэрв'ю, там распавядаючы пра тое, чым ты захапляешся, ты скажаш, вось асноўная моя праца зараз там праца з дзецьмі. Яны такія, окей, як бы это будзе такі чырвоны сцяжок для іх, скажем так. Але ў асноўным, ну, я казала, што як вызначаюць, што жанчыны з дзецьмі, або колькі дзецям гадоў, калі бачаць, што ёсць вот гэты гэп, прамежак паміж працамі ў рэзюмэ. Вось. Гэта як бы як яны заўважаюць і ну, як заважаюць гэта працадаўца. Таму ну я вот не ведаю. Мне, дарэчы, вось пытанне, ну, як бы пытанне то, што казала Воля, дык ўсё ж такі гэта значыцца тое сённяшні тренд трэдвайвс, ён ўсё ж такі патрэбны? Гэта ну это цю гэтых феміністак і можа трэба сапраўды неяк вяртацца да традыцыйных каштоўнасцяў, што вы скажаце? Я катэгарычна супраць. Мне падаецца, што проста трэба аб'ядноўвацца неяк, і тым і іншым трэба выбар, каб тыя традыцыйныя жонкі, каб яны мелі выбар, пакінуць дзяцей там у садок, каб пакінуць там, не ведаю, з мужам і пачаць вучыцца, напрыклад, ці каб не было гэтай сітуацыі, якую Люда сказала, каб не застацца адной з дзецьмі і без сродку на існаванне. Ну, то бок, мне падаецца, што гэта вельмі неяк так наіўна з традыцыйных супраціўваць гэта паміж традыцыйнымі жонкамі і феміністкамі. І гэта нейкі разлад, ну, не бачу супраціву. Якая праблема? Калі ты хочаш быць традыцыйнай жонкай, у цябе няма ніякіх праблем з гэтым. Феміністкі ніяк табе не ўстаўляюць палкі ў колы. Яны проста змагаюцца за выбар, каб у жанчын, у якіх няма выбару, у іх стварыўся гэты выбар. Бо я не разумею, чаму б традыцыйным жонкам быць супраць. Я думаю, што яны хутчэй не супраць, ім як бы фіялетава. Яны там у сваіх справах, і яны думаюць, навошта вам такі выбар. І проста не падтрымліваюць. І гэтай адсутнасць падтрымкі з слоя нейкіх там жанчын, вось традыцыйных, яно таксама непрыемна і стварае нейкія там праблемы. Але так Ну, агулам якраз такі як бы трэдвайвс это рух. Это такі ж рух грамадскі, як і феміністычны ў гэтым сэнсе. Як бы гэта ён літаральна не памятаю, калі я чытала 16 год, які-то там з'явіўся, і гэта вельмі стала распаўсюджвацца ў СМі, у тиктоку ў асноўным і інстаграме насамрэч, што вось нам не патрэбны гэты там барацьба за кар'еру. То бок яны сапраўды вот ведаеш, як гэта дэмакраты радыкальныя і радыкальныя рэспубліканцы, так і трэдвайвс супраць феміністак. І вось таму такая ну як бы праблема існуе зараз. Пра гэта паўсюль пішуць, што вось у сацыяльных медыа гэта такі прамоўцяцца ці адзін бок, ці другі, ніяк не могуць знайсці, кажуць, common grounds, дзе яны могуць на чымсьці сысціся. Так, гэта добрае пытанне пра шкоднасць гэтых трендаў. Канешне, любы радыкалізм шкодны, але любы радыкалізм узнікае не проста так у адказ на нешта. Я ўсё-такі, я вам шчыра скажу, колькі я там, ну, я шмат чаго гляджу ў інтэрнэце, і якогось такого радыкальнага фемінізму я не чула. Ён, канешне, існуе, там, што там, мужчыны, я не ведаю, не маюць права на існаванне, я ўпэўнена, што існуе, але ён не настолькі ў трэндзе, ну, гэта вельмі, як бы, не шмат жанчын такім займаюцца. А вось трэдвайвс даволі я часта бачу, як яны транслююць гэтыя каштоўнасці свае. Напрыклад, узяць апошні скандал, які быў у Амерыцы, гэта футбольны амерыканскага футбола гулец, як яго ж завуць, Харрісон Баткер, вось. Ён даволі папулярны,
у гэтых спартоўных кругах, і вось ён выступаў з нейкай прамовай на выпускным у каледжы хрысціянскім, дзе там было 500 плюс чалавек, былі дзяўчыны, хлопцы, і ён пачаў казаць, што ну вось я там папулярны, ўсё зарабляю вельмі шмат грошай, ён вельмі багаты чувак, і вось я ўдзячны маёй жонцы, якая там сядзіць дома, маральна мяне падтрымлівае, глядзіць дзяцей. Ну, канешне, да, пакуль мужчыны робяць кар'еры, за кожным мужчынам стаіць жонка, якая глядзіць іх дзяцей. І як у мінулай гутарцы казала дзяўчына Марына, што калі я маці-адзіночка, то пакуль я будую кар'еру, за маімі дзецьмі глядзіць няня. Вось, таму бясплатная як бы працоўная сіла, жонка заўсёды, конечно, табе прастымулюе кар'еру. Але сэнс не ў гэтым. Потым ён сказаў, што вы вось сядзіце і марыце пра свае кар'еры, а насамрэч гэта ўсё пустое, выкіньце свае дыпломы, яны вам не патрэбныя, таму што ваша прадназначэнне быць жонкамі, ражаць дзяцей. Ну, то бок ён зараз абрубіў матывацыю ўсім дзяўчынам. Так вось пытанне, ці шкодна гэта? Ну, па мне гэта шкодна, таму што калі табе 18, там 20 год, ты не ўпэўнены ў сабе, і табе яшчэ хтосьці вось такое кажа, мне, напрыклад, ну, я рада, што ёсць самадастатковыя людзі, якім нішто не памяшае як бы ісці да сваёй мэты. У мой час мне вельмі шмат сваякоў зарубілі мае мары, і я вось такая неўпэўненая дзяўчына як бы не паслухалася сябе. І вось усе гэтыя тренды, якія расказваюць, што там наражайце дзяцей, там ось ідзі выходзьце замуж, не трэба вам вось гэтая адукацыя, тыя феміністкі, яны не ўмеюць гатаваць і гэтак далей, а жанчына абавязана. Ну, для мяне гэта шкодна менавіта для вось гэтых падрастаючых дзяўчын. А калі дзяўчына пачуе феміністку, якая скажа, это все пра выбар, будь кім хочаш, ты хочаш нараджаць дзяцей, ідзі нараджай дзяцей, твой выбар. Ты выбар не хочаш, каб у цябе былі дзеці, не май дзяцей, рабі, займайся кар'ерай, гэта нармальна, нармальна мець дзяцей, нармальна не мець дзяцей, нармальна працаваць, ненармальна. Вось гэта павінны добры прыклад, каб тыя дзяўчыны маладыя слухалі вось гэта, а не вось гэта, што ты абавязана. Мне ўвогуле бесіць любое слово абавязана. Мужчына нікому нічога не абавязан. Калі кажуць, мужчына павінен быць там моцным, павінен умець усё па хаце рабіць, там і маманта забіць, нішто ніхто нікому не абавязан. Рабі, што табе падабаецца, рабі, што ты ўмееш, і прыслухоўвайся да сябе. Таму вось толькі нягеглых сямей усяго, таму што людзі, ну, як быццам пад прымусам ідуць у гэтыя шлюбы, а потым яны няшчасныя. Мы добра ведаем, як асабліва, ось я не ведаю, ну, гэта вось у расійскім грамадстве такое, што ўсе гэтыя шчаслівыя мамачкі з ангелочкамі потым больш за ўсё пісалі хейтарскіх каментароў, каб там украінскія дзеці пагібалі. Ну і ввогуле яны хейцяць там тоўстых, хейцяць там яшчэ кагосьці, і ўсё менавіта вось гэтыя ўсе шчаслівыя жонкі. Ну, таму што павыходзілі замуж, таму што грамадства іх прыціснула, а потым не ведаюць, што рабіць з гэтым шчасцем, таму што яно выпірае, а дзе яшчэ агрэсію выліць, не ў інтэрнэце. Ну, таму я, конечно, больш хачу, зразумела, што свабода слова і кожны павінен казаць ну, свае думкі, розныя напрамкі, але, напэўна, самае галоўнае, што выхоўваць у дзяцей, гэта крытычнае мысленне, каб яны, калі пабачылі нейкае відэа, яны зразумелі, што апошняе пра шкоду вспомніла, што ёсць такі чувак Эндрю Тейт. І я спачатку не ведала, хто гэта. І мне мой сын казаў там пра яго. Потым я пабачыла адно відэа, якое мяне шакавала. Яны напісалі, там мужчына расказваў, кажа, напэўна, вось гэта зараз відэа для бацькоў. Вы не чулі ніколі пра Эндрю Тейта, але вашы дзеці яго ведаюць, сыны, падлеткі. У яго аўдыторыя была менавіта хлопцы-падлеткі. Калі я пачытала, мне валасы на галаве сталі дыбам. Это чувак, які прапагандуе мізаганію. Ён прапагандуе ненавісць да жанчын. Там вельмі страшныя рэчы, ён кажа, што жанчына не вартая чаго, іх месца на кухні, і у яго мільёны падпісантаў. Ён не то, што проста там нейкія хрысціянскія каштоўнасці, але менавіта хейт. І як вы думаеце, ну, потым, это яшчэ была да яго арышту, потым выяснілася, што там яго зараз сядзіць у турме за секс-трафікінг, за гвалт і за гэтак далей. Не дзіўна.
але ў гэтага чалавека было мільёны паслядоўнікаў, і хлопцы гэта слухалі. І якая-нибудь там, ну то, што мне там маці сказала, непапулярная, ну, так ніхто не хоча слухаць. А вось класны чувак сядзіць і расказвае пра вот эту мужчынскую маскуліннасць і як трэба там быць альфа-самцамі, вось гэта папулярная тэма. Таму я лічу шмат чаго шкоднага, і мы не можам заўсёды абараніць дзяцей ад гэтага шкоднага, але мы можам выхаваць іх так, каб яны прыслухоўваліся да сябе, а не да зграі, і разумелі, крытычна мыслілі, што з таго сказанага ў інтэрнэце ну, варта таго, каб прыслухоўвацца, а што не. Есть вот эта французская пословица «Cherchez la femme», что шукайте женщину. Вот мне такое адчуванне, што здесь ва ўсім гэтым феміністычным, типа «Cherchez le мужчына, а не жанчына», што такое адчуванне, што гэта быццам бы хтосьці хоча ад чагосьці важнага цягнуць увагу і проста накіроўвае адзін рух на другі, і неяк іх матывуе, падсцёгвае, не знаю, фінансуе і хочется ці то хочется ў гэта верыць, ці проста такое вот некае ўнутранае адчуванне. Там ці гэта ўсё вот проста маркетынг. Адны хочуць прадаваць адно, другія хочуць прадаваць другое, і вось яны на гэтым неяк так сутыкаются. Потому что женщины, мне падаецца, которые живут дзесьці ў глушы, я не знаю, дзе там мала інтэрнэту, ну ім увогуле ні да таго, ні да гэтага, ні да трэдвайфаў, ні да феміністак. Як кажуць, у кожнага руху, калі ён паяўляецца, ён даходзіць да сваёй какой-то кропкі радыкалізму і потым адштурхоўваецца назад, і яшчэ нейкая атрымоўваецца кропка супрацьлеглага радыкалізму, і потым как бы вот этот вот рух, ён дойдзе да какой-то вот золотой середины, і там уже будет знойдзены агульныя каштоўнасці, агульныя напрамкі і может, агульныя какие-то тэмы. Сябры, мы ізноў наласкаталі тут вам на цэлую гадзіну, мабыць. Дзякуй усім, хто паглядзеў да канца. Калі ласачка, пішыце свае каментары, стаўце нам падабайкі, падпісвайцеся, пішыце, якія тэмы вам цікава было б пачуць у ласкатуха. Пішыце нам заўвагі, мы абавязкова да іх прыслухоўваемся. Бо мы толькі распачынаем наш канал, нам цікавы ваш фідбэк. Бывайце. Дзякуй, да сустрэчы.